Насамрэч, не, гэта была адразу стратэгія, якая была абрана дзеля таго, каб вынішчыць не проста, скажем, ну, беларускія ідэі, там нейкія, якія вось абіраюцца як процівага рэжыму, які больш прамаскоўскі. А вось як Аліна і казала, гэта прыбіраецца падстава для нашай еднасці, для нашай салідарнасці. Бо ўсё ж такі, як бы зноўку не казалі іншыя, ідэнтычнасць нацыянальная – гэта адна з самых моцных ідэнтычнасцяў. Гэта тое, што спрыяе вось гэтаму згуртаванню людзей. І тое, што робіць людзей суб'ектамі, вельмі сур'ёзнымі суб'ектамі, з якімі, ну, просто так, скажем, не паваюеш, не даш рады згуртаванаму грамадству. Таму трэба разбурыць гэта. І вось тут мы бачым не проста разбурэнне, скажем так, нацыянальных падмуркаў, мы бачым спробу знішчыць Беларусь і беларусаў. Можа, не фізычна, бо генацыд, ён зноўку вельмі рэдка набывае форму ўжо фізычнага вынішчэння. Як правіла, генацыд – гэта, перш за ўсё, вынішчэнне вось гэтых ідэнтычнасцяў і падмуркаў ідэнтычнасці. Мова, гісторыя, культура, зноўку сімволіка вельмі істотна, складаючы вельмі істотны фактар ідэнтычнасці. І мы бачым, як рэжым паслядоўна па гэтым б'е. І зноўку, вось, калі ён не можа вынішчаць беларусаў фізычна, ён вынішчае магчымасць беларусаў жыць у Беларусі. Выціскае за мяжу вялікія масы, прычым найбольш актыўных, не толькі ў палітычным культурным пляне, актыўных у эканамічным пляне, бо ў краіне ўтвораны жудасныя ўмовы для функцыянавання ўсяго. І далей, вось зноўку, утвараюцца ўмовы дзеля таго, каб не адрадзілася нічога. Беларусы з'ехалі, цудоўна, мы іх заменім. Мы іх заменім якраз вось... Нас хацелі пасадзіць, але забылі, што мы бульба, і Беларусь, і беларускасць вынішчалі, правда, гадамі, стагоддзямі, дзесяцігоддзямі. І ўсё роўна зараз, у 20-м годзе, мы прайшлі да просто уздыму нацыянальнага адраджэння, сучаснага нацыянальнага адраджэння і фактычна фіналізаванню пабудовы беларускай палітычнай нацыі, ядра. Бо гэта менавіта рэвалюцыю 20-го года трэба разглядаць, на мою думку, менавіта ў такім ключы. І калі мы зараз кажам пра тое, ці там акупаваная Беларусь, ці не акупаваная, я думаю, што ў сучасным свеце гібридных пагрозаў гэта акурат не все так відавочна, як было калісьці. Мне здаецца, што вельмі падобная сітуацыя Беларусі да акупаванага Донбаса. Прынамсі, калі мы параўноўваем палітыку ў галіне культуры, ідэнтычнасці, прасоўвання рускай мовы, адукацыі таксама. Вось. І на мою думку, мы хутчэй тут можам казаць пра такую стратэгічную страту суверэнітэту, не поўную, але менавіта стратэгічную, калі дзяржава сама за сябе не можа вырашаць асноўныя пытанні свайго існавання. А от цікава, да рэчы, ці ўнутры рэжыму Лукашэнкі, як думаеце, ёсць асобы, якія з такой палітыкай все-таки не пагаджаюцца. Ну, зразумела, што адкрыта яны не будуць аб гэтым заяўляць. Але зноў жа, бо все ж таки ў беларускім нацыянальным характары вось такая рыторыка, як у таго ж самага Гігіна і Азаронка, хутчэй павагі не выклікае. То бок нават калі могуць пагаджацца з ідэямі, то з формай дакладна не. Зноўку, як слушна казала Аліна, нас пасадзілі, а мы прараслі. Прычым прарастаем скрозь асфальт, літаральна ўсек. У нас любяць казаць, усё закотана пад асфальт. Ну супер, усе ж бачылі, як прабіваюцца, так? Цераз гэтае самае пакрыццё. І тут сапраўды, вось пераходзім да аптымістычнай, так, часткі нашай размовы. Усё вынішчаецца, но ўсё вынішчыць немагчыма. Парасткі ўсё роўна ёсць. Вось мы, хто апынуўся за мяжой, на нас зараз кладзецца каласальная місія. Захаваць усё беларускае і дапамагаць захавацца гэтаму ў Беларусі. Бо, зноўку, усё немагчыма знішчыць.